Отца и Сына и Духа Святого. Ласка Пана нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и едность Духа Святого нехай будут з усіми вами. 22-й звычайны тыдзень запрашае нас задумацца над тым, што кіруе нашым жыццём. Мы заўсёды да чагосьці імкнемся, ці тое, дзеля чаго мы бяжым, яно сапраўды таго вартае, ці яно вядзе нас да сапраўднага канечнага цэлю. І ў гэтай святой мшы я малюся за тутэйшую парафію, за нашу парафію, за маладзечную, каб, дзякуючы Божай ласцы, мы імкнуліся не дарма, мы імкнуліся ў правільным кірунку, каб усе нашы рашэнні, думкі кіравалі да найвышэйшых каштоўнасцяў, а Бог нам у гэтым дапамагаў. Мы ж на пачатку этой літургіі, каб быць годнымі прыняць дары, которые Бог жадае нам даць, перапросім Бога за наши слабасці, за наши дрэнныя выбары, за наши памылкі. Споведаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занятбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшу, заўсёды Панну Марию, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помолиться за мяне да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишенях Богу, а на землі супокой людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе для великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане, Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моління наше, який целиш праворучайця, змилуйся над нами. Бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим ухвалємо Отця. Аминь. Вспомним наши особистые интенции. Молимся.
Усемогутный Божа, вершине усялякой досконалости, наполни наше сердце любовью до Тебе, и да поможи нам узрастать у побожности. Падтрымай и ласкаво захавай у нас усё добрае. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твоего Сына, які з Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читание книги мудрости Сираха. Дитя, раби свои справы у покоры, и буде любить тебе человек богоугодный. Чем больше ты великий, тем больше покорным становися. И тады знойдешь ласку в очах Пана, бо великая могутность Пана, и праз покорных прославляется ён. Нема леку на нядолю ганарыстага, бо парастак зла пусціў у ім карані. Сэрца разумнага разважае над прыпавесцю, а мець уважлівае вуха – гэта жаданне мудраца. Гэта Слово Божие. Божа, Ты подрыхтовал дому Богому. Божа, Ты подрыхтовал дому Богому. А справедливые нехай узрадуются и узвеселятся перед Богом, и триумфуют у радости. Спявайте Богу, славьте имя Его, радуйтесь перед Его обличием. Божа, Ты подрыхтовал дому Богому. Отец для сиротов и судья вдовам, Богу своим святым жили. Бог рихтує дом для самотних, в'язнів виводить до щастя. Божа, Ты подрыхтовал дому Богому. Щодрий дощ спаслав Ти, Божа, подмацовав свою знямоглою спадщину. Твоє створення там жили, у добрині своєї Ти допомагав Богому Божа. Божа, Ти подрыхтовал дому Богому. Читання послання до Гавреїв. Брати, ви не приступилися ні до намацального, ні до розпаленого огню, ні до змроку, темри і бури, ні до гулу труби і такого голоса словов. Тие, хто його почув, просили больше не звертаться до їх непосредно. Ви ж приступилися до гори Сион і до города Бога живого, до небесного Єрусалима, до безличия анёлов, до святочного сходу, до костела першородных
записаных у нябёсах, і да Бога, суддзіў усіх, да духаў праведных, якія дасягнулі дасканаласці, да Езуса, пасрэдніка новага запавету. Гэта Слово Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Возьмите ярмо мое на себе, кажа Пан, и научитесь от меня, бо я всегда покорный сердцем. Пан з вами. Читание Святого Евангелия поводле Луки. Калі Езус прыйшоў у суботу дадому аднаго з кіраўнікоў фарысейскіх з'есці хлеба, яны сачылі за ім. Заўважыўшы, што запрошаныя выбіралі першае месца, расказаў ім прыпавесць. Калі нехта пакліча цябе на вяселле, не сядай на першае месца, каб не аказалася, што нехта з пакліканых ім больш ганаровы за цябе. І каб той, хто запрасіў і яго, і цябе, не падышоў і не сказаў табе: «Саступі яму месца». І тады сорамам павінен будзеш заняць апошняе месца. А калі цябе запросяць, прыйдзі і сядай на апошняе месца, каб той, хто цябе запрасіў, падышоў да цябе і сказаў: «Дружа, перасядь вышэй». Тады будзе табе пашана перад тымі, хто сядзіць з табою. Кожны, хто ўзвышае сябе, будзе паніжаны, а хто паніжае сябе, узвысіцца. Пасля Езус сказаў таму, хто запрасіў яго: «Калі наладжваеш абед ці вячэру, не кліч сяброў тваіх, ні братоў тваіх, ні родных тваіх, ні суседзяў багатых, каб яны не паклікалі цябе ў адказ, і ты атрымаў бы адплату. Але калі наладжваеш гасціну, кліч убогіх, калекаў, кульгавых, невідушчых, і шчаслівы будзеш, што яны не маюць, як адплаціць табе, бо адплаціцца табе ў дзень уваскрасення справядлівых». Это слово Пана. Дражэнькі, сённяшняя літургія, яна вельмі багатая, і пастараюся быць кароткім. Цікава, што сёння мы разважаем над месцам. Так, сённяшняе Евангелие канкрэтна гаворыць пра месца. Так, прынамсі на пачатку. І да мяне асабліва такая думка прыйшла, бо это ўжо, можа, трэцяе нядзельнае казанне, правда, не сёння, ўжо учора пачалі мы імшы вігілійныя, дзе-нідзе. І дайшоў да такого меркавання ввогуле, ці чалавек можа астацца на адным месцы. Ці можам быць мы на адным месцы. Хтосьці можа сказаць: «Да, вось цяпер сидзім, большасць з вас сидзіць на адным месцы, альбо стаіць на адным месцы». Але думкі-то нашы не стаяць. Можа, я і буду сядзець на адным месцы, але мінуту назад я быў іншым чалавекам, думаў пра іншае. А цяпер я думаю пра штосьці другое. Бо што нас змяняе?
нас змяняюць думкі. Ад гэтых думак залежыць, што пазней зраблю. І паглядзіце, што ў нашай галаве адбываецца ўсё. Мы рашаем, можа вырашыцца нават лёс чалавека, можа вырашыцца наша будучае. Поэтому сказаць, што мы остаемся в одном месте, мне здаецца, немагчыма. Хаця бываюць такія моманты, што мы як бы падаем у бездну, і там няма ніякіх думак. Тады час затрымліваецца. Я думаю, што, здаецца, хіба мужчыны так умеюць, просто гэта кажа Марк Гангор, часамі, што у мужчыны ёсць коробачка без нічога. Так, і ён у яе заходзіць, і ён ні пра што не думае, так пуп, адключаецца. І пазней там жартуе, розныя жарты такія прыводзіць. Калі будзеце сёння дома, можаце у Ютубе пашукаць Марк Гангар хіба аб розніцах функцыянавання мозгу мужчыны і жанчыны. Будзеце смяяцца да слёз. І таму я думаю, што вось у асноўным мы рухаемся. Калі не целам, то ў думках, мы да чагосьці рухаемся. І сёння Езус размаўляе пра месцы. Ёсць пункт А, з якога мы пачалі, ёсць пункт Б, дзе мы ідзём, хаця б у думках. Мы заўсёды да чагосьці імкнемся. Ну, не шмат людзей, которые просто жывуць як раслінкі. Ну, вось, не думаючы, куды яны ідуць, чаму яны робяць тое ці іншае. Мы заўсёды маем нейкую мэту. Зараз закончыцца імша, у кожнага з вас будзе свая мэта. І Езус таксама кажа пра месца. І можна падзяліць так, што ёсць імкненне ўзвыш, ёсць імкненне уніз. Няма сярэдняга такого стану. Альбо ідзем уверх, альбо уніз, так? Ёсць у кожнага з нас у галаве іерархія. Ёсць база, ёсць штосьці лепшае, ёсць яшчэ лепшае, ёсць найлепшае і так далей. І кожны з нас паводле гэтага сёння будзе пражываць дзе. Ёсць свая іерархія, так? Месяц, первое, второе, третье. Што трэба ў першую чаргу, што ў другую. Бо, напрыклад, для многіх касцёл далёка не на першым месцы сёння будзе. У вас толькі частка прыйшла. Хтось іншы мае іншыя месцы больш важныя. І хто дыктуе вось крытэрыі тых месцаў, на чым мы будуем, адталківаючыся ад чаго мы будуем, што будзе на першым, што будзе на другім, што будзе на трэцім. Хтосьці будуе паводле, ладно, тут ужо скарачу, вводзім адразу на сутнасць. Крытэрыі дабудавання ёсць крытэрыі тага свету, у якім мы жывём, тэндэнцыі, тое, што мы бачым, і крытэрыі, которые нам дае Христос. Дзе яны сутыкаюцца? У Евангеліі сутыкаюцца ў адным месцы, у пустыні. Памятаеце, што пасля хросту Езус пайшоў у пустыню і там меў 3 спакусы. Дык вось, крытэрыі тага свету, на якіх будуецца іерархія, это адна з спакус Езуса. Так? Адна з спакусаў Езуса было фізічнае прагненне. Там тым выпадку хлеб. То есть, каб мне было комфортно. І цяпер я вам скажу такі падвох. У Докшыцах касцёл, можа, трошкі меншы, але, там і цяпер ёсць, але людзі якраз такі па Евангелію садзяцца на апошняе месца. Прыходзяць імша, нас там у будні чалавек 15. І вось першы 4-5 лавак, яны свабодныя, усе ідуць назад. І я іх ругаю. Чаму? Яны ж па Евангелію, вы скажаце, жывуць. А я іх ругаю, таму што яны шукаюць комфорту. Там на мяне святар не глядзіць, а я люблю пытанні часамі падчас імшы задаваць, значыць, да мяне пытанні даляціць і так далей. І видите, то есть не справа месца, дзе я сажуся, а справа таго, чым кіруецца чалавек, каб выбраць это месца. Чаго я шукаю? Вось на чым сёння задумваецца Евангелие. Чаму я выберу тое ці іншае месца? Бо для кагосьці больш комфортна будзе ззаду. Это будзе яго першае месца. І тут усё Евангелие становіцца як бы супраць нас таксама. І добра, комфорт. Другое, што можа кіраваць нашым жыццём, это калі мы чытаем Езуса, дыялог Езуса з сатаной, это таксама улада. Каб маё слово мело ўплыў, так як слово Бога. Бог сказаў і сталася. І я тоже так кажу. Я сказаў, зрабіў. Улада. І, звычайна, жаданне улады маюць людзі, которые маюць нейкія комплексы, праблемы і страхі. Яны этой уладай стараюцца замаскіраваць. Так, это тое, што кіруе свет. І трэцяе, тое, што мы гаварылі, тое, што чулі ў Евангеліі, это місіянізм, заіснаваць на сцэне, стаць зоркай, кумірам. Так, бо сатана прапануе Езусу, каб ён усім уяўніў сваё боства, спрыгнуць там
аднекуль са святыні яго вылецяць анёлы і падтрымаюць, каб прыцягнуць да сябе ўвагу, каб стаўся важны я, каб я стаў цэнтр. Это часто мы называем эгоизм. Это тое, што кіруе этим светом. Тое, што кіруе иерархией вартасцяў, которые дае Христос, видите, это не заспокоение своих физичных потребностей, это не комфорт, это не быццё Богом, кіраванне ўсім, это не быццё ў цэнтры, это простае пытанне, што я магу зрабіць для іншага, што я магу даць. А перед этим, што я атрымаў ад Бога, чым я магу падзяліцца. Это просто, ведаеце, ментальнасць такая, што я атрымаў, чым я магу падзяліцца. Все вельмі проста. І князем этого свету з'яўляецца сатана. І чалавек, который жыве па вось гэтым крытэрыям сатаны, которые мы сказали 3, ён заўсёды будзе незадаволены. Яму заўсёды будзе мала. І ключом вось да гэтага былі словы з першага чытання. Няма леку на нядолю ганарыстага. То есть няма леку, ён будзе заўсёды хварэць на тое, што яму мала. Нядоля будзе ісці за ім, бо яму мала. Яго заўсёды будзе нядоля, яно будзе пераследаваць, яму мала, і ён заўсёды будзе нешчаслівы, бо ён ганарысты. І цар этого свету акцент кладзе на тым, што я маю. То есть сатана кладзе акцент на тым, чого я не маю, а Бог кладзе акцент на тым, што я ўжо атрымаў і што я могу ўжо падзяліцца. І этот чалавек жыве ў дастатку. Ну я ж атрымаў, больш того, я могу нечым падзяліцца, зарабіць нешта добрае. Таму чалавек, который жыве паводле іерархіі каштоўнасцяў Христовых, ён будзе шчаслівым, ён будзе багатым паводле этих крытэрыяў. І это багацце ўсім вам жадаю. Амин. Таму вызнаем нашу веру в Бога, который узбагачае нас. Веру в Бога, Отца Всемогущего, Створителя неба и земли, всякого башного и небашного, и единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего Одинородного, Зайца народженного, первенцу всеми веками, Бога от Бога, який промовляв праз пророков. Католицкий апостольский костел. Вызнаю один прост для отпущения грехов и воскрешения и життя вічного в Ісусі. Праз Єсуса Христа, який з'являється для нас дорогой, правдой и житьем, узнесем до Бога наши покорные молитвы. Молимся за святы касцёл, каб ідучы за Езусом Христом, ён з непахісною верою вытрываў усе выпрабаванні. Цябе просім. Молимся за духавенства, каб сваю мудрасць яно чэрпала з крыніцы Божага Слова. Цябе просім.
Молімся за тых, хто не выконвае Божых запаведзяў, каб яны ўбачылі ў іх дабрыню, клопат і любоў нябеснага Айца. Цябе просім. Молімся за людзей, якія пакутуюць ад п'янства, каб яны знайшлі ў сябе сілы для пераадолення сваёй слабасці. Цябе просім. Молімся за няверуючых людзей, каб Хрыстус, якога яны яшчэ не прынялі ў сваё сэрца, перамяніў іх жыццё. Цябе просім. Молімся аб жыцці ў вечнасці для Ўладзіславы. Цябе просім. Молімся аб здароўі, Божым благаслаўленні, апецы Маці Божай для Паўла, Рэгіны, Паўла, Ванды і Юрыя. Цябе просім. Молімся за нас, сабраных на гэтай Эўхарыстыі, каб мы заўсёды шукалі Божую волю і ўмелі яе выконваць. Цябе просім. Добрый Боже, Ты постоянно наполняешь нас своими дарами. Учини, каб мы праз познание Твоей добрыни научились любить Тебе и ближних, праз Христа Пана нашего. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Пан Бог Усемогутный. Боже наш Ойче, праз моц святой ахвяры, одари нас Твоею лаской. Каб у нас сполнилася справа збавлення, якая здійсняється у найсвятейшем сакраменті, праз Христа Пана нашого. Пан з вами. І з духом Твоїм. Угору серці. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага.
Ён сваім нараджэннем з Девы Марыі адарыў чалавецтва новым жыццём. Сваёю мукаю знішчыў нашыя грахі. Паўстаннем з мёртвых даў нам удзел у жыцці вечным, а ўзыходзячы да Цябе, Ойча, адчыніў нам брамы неба. Таму з анёламі і святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна вышиня, благословенный Той, кто приходит у имя Pana. Осанна вышиня. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне. Бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Хрыста, дзейсную моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім касцёлам, у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иисусу, вызнаем Твое воскресение и чекаем только призование. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама яго цудоўнае ўваскрасенне і ў небаўшэсце, чакаючы яго другога прыйсця, з падзякою складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены.
Дазволь, каб мы, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным даром для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыі, святым Юзефам яе абраннікам, са святымі апостоламі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяёмся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будь ласкавы умацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі са слугой Тваім папам нашым Львом, біскупам нашым Юзефам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О, добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяёмся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале. Праз Хрыста, Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і у Христі, Табі, Божа Ойча всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Атрымалі мы Духа Святого, які нас учиніў дзецьмі Божымі, таму осмельваемся казаць. Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, яко в небе, так и на земле. Хлеба нашего насущного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в искушение, але избавь нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакою дні нашы. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго. І будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Батьку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи
Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру ягоную. Ты мой, але скажи толькі слово. Якая вялікая дабрыня твая, Пане, якую ты захаваў для тых, хто баіцца цябе.
Молимся. Боже, дякуем Табе за прынятый з Твайго стола эўхарыстычны пасіла. Учыні просім, каб гэты святы сакрамент умацаваў нас у любові і захвоціў да служэння Табе праз учынкі любові да бліжніх, праз Христа Пана нашага. Парафіяльныя аб'явы. Шчыра дзякую вам за прысутнасць, за супольную малітву. Шчыра дзякую брату Александру, нашаму земляку, які з далёкай поўначы, з Докшыц, кіруецца на далёкі поўдзень. Даручаем яго таксама малітвам нашым, таксама ўсіх яго інтэнцыях. Дзякую, браце, што ты з намі сёння молішся. Дзякую вам за кожную ахвяру, дапамогу на карысць касцёла і кляштара. Асабліва дзякуем тым, хто на гэтым тыдні ў касцёле прыбіраў, хто касіў, хто даглядаў тэрыторыю. Дзякую ўсім тым, хто удзельнічае ў арганізацыі свята для дзяцей, для бацькоў, якое будзе пасля імшы о 12 гадзіне. За кожнае дабро няхай узнагародзіць вас пан Езус і святы наш айцец Францішак. Ну і прыгадаю, што наступная імша 12-й інтэнцыя є за ўсіх вучняў, бацькоў, настаўнікаў на пачатку новага навучальнага года. Таксама паблагаславім іх, а таксама школьныя прылады. І пасля святой імшы о 12-й запрашаем усіх, і тут усіх прысутных таксама на тэрыторыю нашага касцёла, бліжэй капліцы, на супольнае святкаванне. Гэта момант пабыць разам, пагутарыць, можа разам патанчыць, штосьці смачнае з'есці. Калі хтосьці бы яшчэ мог штосьці смачнае прынесці на такі стол, то будзем таксама вельмі ўдзячныя, яшчэ троху часу ёсць. Таксама, калі ёсць цяпер на святой імшы дзеці, настаўнікі, бацькі, якія хацелі бы паблагаславіць, а на наступнай імшы не будуць, то пасля заканчэння імшы потым я вярнуся, можна падысці тут бліжэй да амбонкі, тады паблагаслаўлю. Хорошо, ўжо пасля таго, як святары пойдуць у закрысту. На гэтым тыдні адзначаем у сераду 3 верасня ўспамін святога Грыгорыя Вялікага, папы і доктара касцёла.
не сакрэт, што заўтра распачынаем месяц верасень, новы месяц нашага жыцця. Таму на гэтым тыдні нас чакаюць набажэнства першай пятніцы месяца пасля вячэрняй святой імшы. Гэта магчымасць так спакойна, не спяшаючыся, прыступіць да сакраменту споведзі, памаліцца перад найсвяцейшым сакраментам за ўсю нашу парафію, перапрашаючы Бога за ўсе нашыя грахі. І таксама наступная нядзеля, гэта першая нядзеля месяца пасля вячэрняй святой імшы, будзе выстаўленне найсвяцейшага сакраменту і малітва праслаўлення Бога. Даручым Богу новы месяц нашага жыцця, праславім Яго. Сардэчна запрашаем хоць у гэтых маленькіх момантах такой блізкай прысутнасці з Хрыстом удзельнічаць. Таксама ў наступную нядзелю 7 верасня а 14 гадзіне ў Хоўхлаве адбудзецца адпустовая святая імша з нагоды ўспаміну найсвяцейшага імя Марыі. Запрашаем сардэчна наведаць гэты наш цудоўны драўляны касцёлік. У нядзелю 14 верасня з нагоды свята ўзвышэння святога крыжа таксама о 14 гадзіне ў гарадку на месцы старога касцёла адбудзецца благаслаўленне новага крыжа з удзелам біскупа Юрыя Касабуцкага. Нашыя парафіяне, такая ўжо група нам склалася моцная, якія не раз, не два і не тры збіраліся на Талаку, яшчэ заўтра збіраюцца ад 15 гадзіны, каб там на гэтым месцы старого касцёла папрацаваць, добраўпарадкаваць. Сапраўды ўжо вельмі прыгожа, а будзе яшчэ прыгажэй. І хораша, што дбаем пра нашу спадчыну, гэтую духоўную, культурную, пра гэтую памяць. Запрашаем наведаць гэтае месца. Вот асабліва тады, калі будзем асвячаць крыж. І некалькі аб'яў адносна катэхезы. Навчальны год датычыць не толькі дзяцей, але таксама і старэйшых. Што датычыць дзяцей, то запрашаем запісаць дзетак ад 3 класа узвыш на падрыхтоўку да першай святой камуніі. Заняткі будуць адбывацца па панядзелках о 10 гадзіне і о 16. Ну, для тых, хто у другую смену вучыцца, для тых у 10, для тых, хто у першую, для тых о 16. Таксама аб'ява для моладзі, дарослых, што прыкладна альбо на ўрачыстасць паслання Святога Духа, альбо недзе каля яе у нашай парафіі будзе ўдзелены сакрамент канфірмацыі, бежмавання. І запрашаем таксама на падрыхтоўку, гэта вельмі важны сакрамент нашага хрысціянскага утаямнічання, калі мы атрымоўваем паўнату дароў Святога Духа, хрысціянскую зрэласць. Усіх моладзь ад 14 год узвыш і дарослых запрашаем на катэхезы. Для моладзі яна будзе адбывацца па аўторках о 18 гадзіне. Для дарослых заняткі будуць адбывацца кожную другую, чацвёртую нядзелю месяца о 19. Все заняткі пачнуцца ад верасня. Яшчэ такая рубрика, просьба ад пробашча. Кажуць, падабаецца, калі штосьці гаворыш. Ёсць такая просьба, затым сутыкнуліся, што людзі, бывае, пад дзвярыма пакідаюць розныя рэчы. Абразы, малітоўнікі, адзенне, вот просто так пакінулі, і яно стаіць. Ну і просто звяртаемся з вялікай просьбай такога не рабіць. Святыня не з'яўляецца ані складам розных рэчаў, ані месцам утылізацыі, нават калі гэтыя рэчы звязаны з рэлігійнай тэматыкай. Калі ёсць сапраўды штосьці такое каштоўнае, што хацеў бы касцёлу перадаць, то толькі пасля размовы з братамі. Хто мае кнігі, якія хацеў бы пакінуць наш парафіяльны бук-кросінг, там ёсць такая полка, дзе мы можам абменьвацца кнігамі, то трэба звярнуцца ў парафіяльную краму, каб паказаць, што за кніга, што гэта такое. А калі хтосьці мае адзенне, якое хоча аддаць для патрабуючых, то, калі ласка, прыносьце яго у чацвер, кожны чацвер прымаецца з 17 до 19, там вось дзверы, там дзе уваход у класы. Можна тады прыносіць. Каб не было гэта так ананімна, невядома што, а каб ўсё ж такі было так з павагай да і святыні, касцёла, і да людзей, якія тут працуюць. Яшчэ, браты і сёстры, вельмі папрашу хвіліначку ўвагі, бо да нас сёння завітала сястра Ганна. Да нас это блізкая сястра на пакліканне капуцынская з парафіі у Смалявічах. Яна з'яўляецца францішканкай ад церпячых. Трошку раскажа, чаму яна за нас завітала, і таксама звернецца з пэўнай просьбай. Похвален Иисус Христос. Так, сестра Ганна я. І дзякуючы Божаму пакліканню ўжо 7 гадоў знаходжуся ў Польшчы у кангрэгацыі сясцёр францішканак ад церпячых.
якое заснавана было пад канец 19 века, дзякуючы капуцыну, брату Ганарату Казьмінскаму і нашай маткі Казімеры Грушчынскай. Як вы бачыце, што я не маю хабіта, то для таго, што то быў час, калі не можна было правадзіць жыцця манаскага, і наш заснавальнік палічыў, што не убранне робіць нас сёстрамі, толькі зложаныя шлюбы. І па сённяшні дзень не носім хабітаў. Нашым харызматам галоўнай місіяй з'яўляецца дапамога хворым і церпячым. І маем такія два дзела нашых галоўныя. Гэта дом у Варшаве для людзей старшых і ў Беластоку, дзе я паслугую разам са сваімі сёстрамі. У супольнасці нас 3 сястры, і пад апекай маем 25 мужчын і жанчын, бабулі, дзядуль, такіх старшых, якія патрабуюць розныя апекі, хтосьці толькі слова, якоїсь рады, усмеху, а хтосьці такой дапамогі медычнай. І вельмі важным, што ёсць у нашай працы і што вельмі хочам зрабіць, гэта паяднаць нашых падапечных з Богам. Бо наш дом з'яўляецца для іх такім астатнім прыпынкам перад спатканнем з Богам. І сэрцам нашага дома з'яўляецца наша капліца святога Юзафа, якім паўгода распачалі мы рамонт. І вялікай радасцю было бы яго скончыць. І тут я стаю перад вами, каб прасіць, перш за ўсё, гэта аб малітву за нас, за сясцёр, за нашых падапечных, за нашых работнікаў. І нам дапамагаюць, але як хтосьці мае такое натхненне, каб дапамагчы нам фінансава, то пасля імшы буду стаяць разам за сваёй сястрой родную, якая са мной прыехала сёння. Можна будзе злажыць ахвяру. Таксама вельмі дзякую братам капуцынам за тое, што сёння магу тутай быць з вамі, разам маліцца, бо гэта парафія, гэты касцёл такі для мяне блізкі, бо не адзін раз была у пілігрымкі разам з вамі. Можа, такая невідочная, але была. Вельмі цешуся і хацела бы яшчэ, але няма такой мажлівасці, бо заўсёды як прыязджаю, то гэта альбо перад пілігрымкай, альбо пасля. Але маю надзею, што яшчэ будзе такая мажлівасць, каб тутай разам з вамі пабыць у Буцлаве. І таксама вельмі дзякую за ўсе ахвяры, за ўсе малітвы. Таксама нашыя падапечныя моляцца за нашых ахвярадаўцаў. Яны таксама моляцца ноччу, прыходзяць, маюць такую патрэбу. Наша капліца не пустая, там заўсёды хтосьці ёсць. І нават прыходзяць людзі з горада, каб памаліцца, каб прыйсці на імшу. Імша ў нас кожны дзень. За ўсе ахвяры, за кожнае добрае слово. Няхай Бог адудзячыць сваімі ласкамі. Таксама жадаю вам добрай нядзелі. Дзякуй. На этот час примите Божие благословление. Пан з вами. Нехай благословить вас Бог всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите с упокои Христа.
Святий Архангеле Михайле, Князю войска небесного, морзою Божою скинь у пекло сатана і інших злих духов, які нас у душу знають во світі. Амінь. Найвищейший самий Божа, освяти моего сердца тенью, дай мне понять сохранную веру, ясную надею и досконалую любовь. Дай глибокую покору, зразумение и познание, как я могу